У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Це зненацку зрабілася ціха. Але будзем спадзявацца, што можа яшчэ што заспяваем сёння. Мае дарагія, сёння збіраемся на святой імшы другую нядзелю пасля Божага нараджэння. Сёння таксама першая нядзеля месяца адарацыйная. Святая імша, у якой мы будзем сёння ўдзельнічаць, будзе ахвяравана ў інтэнцыі памерлых. Божай міласэрнасці будзем давяраць памерлых Мечыслава і Стэфанію, сям'і Шыманскіх, просячы аб ласку вечнага жыцця для іх. Каб Пан Бог злітваўся над імі і дараваў ім ласку прабывання ў небе. На пачатку святой імшы перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, дзеля вялікай хвалы Твоёй. Пане Божа, валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Христе, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы. Езу Христе, з Духом Святым, у хвале Бога Айца. Амен. Молімся. Усемагутны вечны Боже, святло вернага люду, ласкава напоўні ўвесь свет Тваёю хвалою, і дай пазнаць Цябе ўсім народам узянні Тваёй праўды. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Пахвала мудрасці ў ёй самой, і праслаўлена будзе яна сярод свайго народа. На сходзе навышэйшага яна адкрые вусны свае, і перад ягонай магутнасцю будзе усхваляваць сябе. Тады загадаў мне стварыцель усяго. Той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў: у Якубе пасяліся і ў спадчыну прымі Ізраіль. Спрадвеку, самага пачатку, ён стварыў мяне. І ніколі я не перастану існаваць. У святым шатры перад ім я служыла і так умацавалася на Сіёне.
Ён таксама даў мне адпачынак ва ўмілаваным горадзе. У Єрусалеме улада моя. Укаранілася я ў праслаўлёным народзе, ва ўласнасці Пана, у спадчыне ягонай. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Слово сталося телом и поселилося між нами. Слово сталося телом и поселилося між нами. Хвали Иерусалим Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо Он умацовал засовы брамов Твоих, благословляйся род Тебе сынов Твоих. Слово сталося телом и поселилося між нами. И Он усталевает мир на Твоих межах и насыщает Тебе отборною пшеницей. И Он посылает Слово Свое на землю, вельми хутко летит Его Слово. Слово сталося телом и поселилося між нами. И Он обвестил Слово Свое Якубу, постановы Своей присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинив, і вони не ведають присудов ягоних. Слово сталося телом і поселилося між нами. Читание послания святого апостола Павла до Эфесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословлением на небесах. Бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед им у любови. Он предвизначил нас для усыновления през Иисуса Христа, поводле уподобания своей воли, деля хвалы своей, прославленной ласки, якою Он одарил нас во умилованном. Почувши про вашу веру в Иисуса Христа и про любовь до усіх святых, не перестаю дяковать за вас Богу, успоминаючи вас у молитвах своих, как Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и объявления у познания Его, и просветлил в очи сердца вашего, как вы ведали, у чим надія покликання Ягоного, і якое багаття славної спадщини Ягоної сярод святих. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хвала Тобі, Христе, якого обвістили народам. Хвала
Пан з вами. и с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тебе, Пане. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Яно було у Бога спрадвеку. Усё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей, а святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. З'явіўся чалавек, пасланы ад Бога. Імя яго было Ян. Ён прыйшоў дзеля сведчання, каб засведчыць пра святло, каб усе паверылі праз яго. Не быў ён святлом, але быў пасланы, каб сведчыць пра святло. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Прыйшло да свайго, і свае яго не прынялі. А тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя яго, хто не ад крыві, хто не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слова сталася целам і пасялілася між намі. І бачылі мы славу яго, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Ян сведчыць пра яго і ўсклікае, кажучы: гэта быў той, пра якога я сказаў: за мной ідзе той, які апярэдзіў мяне, таму што ён быў раней за мяне. І з паўнаты яго мы ўсе прынялі ласку замест ласкі. Бо закон быў дадзены праз Майсея, ласка і праўда сталіся праз Езуса Хрыста. Бога ніхто ніколі не бачыў. Адзінародны Бог, які ва ўлоне Айца ён абвясціў. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, Бог объявляя человеку, Бог, даючи чоловіка на у старым запавеці сутнасцю. Нават быў такі людзей, якія верылі, што Бог, які стварыў свет і які стварыў свет сам сабе, не пакінуў, праўда, на волю лёса гэты сусвет. Гэты сусвет для яго надалей быў цікавы. Далей было цікавае жыццё людзей, якія былі створаныя Богам. І Бог сваю прысутнасць аб'яўляў у розны спосаб. У розны спосаб. Калі народ Ізраіляў выходзіў з палону егіпецкага, Бог у вобразе слупа дыму альбо вогненнага слупа ўночы ішоў перад выбраным народам. Асаблівым, праўда, месцам аб'яўлення Бога і спаткання з чалавекам была Іерусалімская святыня альбо каўчэг запавету. Можа, мы арка Пшемежа больш чуем. Каўчэг, у які Бог гаварыў пра сваю асаблівую прысутнасць у гэтым месцы, ну, нават можна сказаць, у гэтым фізычным прадмеце, канцэнтруючы ўвагу чалавека, што вось гэта святое месца, тут ёсць Бог. І народ Ізраіляў гэта вельмі добра адчуваў і разумеў, і таму на працягу свайго жыцця яны вандравалі, праўда, адбывалі пілігрымкі, нават калі мы чуем, праўда, як Езус, 12-гадовы Езус, праўда, Марыя з Юзафам традыцыйна да Іерусалімы, да святыні. Ну, чаму туды? Ну, таму, што там Бог, там Божая прысутнасць, там месца, у якім Бог аб'явіў сваю прысутнасць. І, мае дарагія, і менавіта з момантам Божага нараджэння Бог паказвае, што гэтая прысутнасць яго ў свеце, гэта не толькі
якаясьці канцэнтрацыя альбо якоясьці месца, якое вызначанае Бога, што гэтая прысутнасць мае асобу Божую. Гэтая прысутнасць з'яўляецца другой асобай Божай, Езусам Христом. Асобай, якая, як Слова Божае, была спрадвеку, была загадзя да таго, як гэты свет стаўся. А калі гэты свет стаўся, яно сталася целам і пасялілася між намі. Там ёсць Бог. Мае дарагія, і заўважце, гэта ўжо не той Бог, які ў небе, не той Бог, які ў Єрусаліме, куды трэба вандраваць, не той Бог, которого трэба шукаць сярод людзей, але той Бог, які жыве ў душы. З нас з момантам хросту. А чаму з момантам хросту? Таму што зноў, як мы сёння чытаем, тым, хто яго прыняў, яно дало. Бог запаляе агеньчык Божага у душы кожнага з нас. Бог, да якога мы звяртаемся, ён не гдзесьці, ён побач з намі, ён у нас. Іншае пытанне, што мы з гэтым зробім, таму што мы сёння пачулі, што яно прыйшло да сваіх, а свае яго не прынялі. Вядома, што галоўны кантэкст гэта народ Ізраіляў, якому Бог найбольш аб'яўляўся, і якія не прынялі Езуса Хрыста як другую асобу Божую. Але гэта кантэкст, праўда, і нашага жыцця. Ці мы прынялі гэтага Бога? І зноў ж такі можна паўтарыць яшчэ раз, што Божае нараджэнне гэта не толькі прыгожа, гэта не толькі утульна, міла, сямейна, але гэта часам трудна, складана. Тое, што вымагае. А зрэшта, любоў яна заўсёды каштуе. Тое, што высакароднае, шляхетнае, яно заўсёды патрабуе. І пытанне прыняцця слова – гэта пытанне нашага жыцця, нашага плану на жыцця, нашых поглядаў на жыццё, нашых жыццёвых правіл, якімі мы карыстаемся. Не тут у касцеле, але менавіта там, дзе мы выходзім па-за межы касцёла. Вось гэта Божае нараджэнне. А мы ведаем, што калі мы выходзім, яно бывае па-рознаму. Бывае так, што там няма ідэальных умоваў для таго, каб верыць, каб прымаць, каб быць набожным. А таму, што асяроддзе не такое, а таму, што людзі не такія, а таму, што канкрэтны чалавек не такі, бо ён пастаўлены чамусьці на маім жыццёвым шляху, і я нічога не магу з гэтым зрабіць. Ён ёсць у маім жыцці. І ён мне перашкаджае. Не будзе ніколі добрых умоваў. Не было добрых умоваў, калі Бог нараджаўся на гэтай зямлі. Але тыя умовы, якія былі, яны аказаліся добрымі. Таму, мае дарагія, гэта пытанне сёння да нас. Слова сталася целам. Бог аб'явіў сябе як прысутнасць сярод нас, як прысутнасць у нас. Пытанне, што мы з гэтым зробім? Ці тое слово, якое прыйшло ў сучасны свет у 2026 годзе, знойдзе тут сваіх? Ці ўсё ж такі яно зноў будзе непрынятае і будзе чакаць Божага нараджэння 2026, 2027, 2028 года. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла,
Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Хрыста мы ведаем надзейны шлях да Айца, таму з даверам узнясём да яго нашыя просьбы. Молімся за Божы касцёл, каб ён плённа абвяшчаў усяму свету добрую навіну аб слове, якое стала целам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх людзей, каб яны імкнуліся быць святымі і бездакорнымі перад абліччам Бога. Цябе просім. Пане. Молімся за моладзь, каб яна развівалася ў пошуках праўды, прынесенай Езусам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых, адзінокіх, пакінутых, забытых, каб сам Хрыстус даў ім здароўе, надзею і сілы. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, за памерлага Мечыслава і Стэфанію, сям'і Шыманскіх, каб добры Бог дазволіў ім прабываць у небе ў супольнасці святых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб праз таямніцу ўцелаўлення Божага Сына мы сталі ўдзельнікамі Яго боскасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа небесны Ойче, выслухай нашыя просьбы і дары чалавека супакоем, якія абвяшчалі анёлы, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Хто да ясляў бэтлеемскіх, да дзіцятка паспяшыць, Сыну Бога пакланіцца, што сышоў між намі жыць. Той, хто Богам быў спрадвеку, нарадзіўся чалавекам, каб людзей уратаваць. Той, хто Богам быў спрадвеку, нарадзіўся чалавекам, каб людзей уратаваць. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Ойче ласкавы, асвяці гэтыя дары збавенным нараджэннем Твайго Сына, які паказаў нам шлях праўды і абяцаў жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Тваім Угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага,
Ён, абвяшчаючы спрадвечнае слова, з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе. Народжаны перад вякамі пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрашэнне ў небаўшэсце і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой пажадаў Ты быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Міхалам, Арханёлам, святым Антонім і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе усяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым, Львом, біскупам нашым, Уладзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам, усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойчы, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх.
наших памерлых братоў і сясцёр Мечыслава, Стэфанію і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутна ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся аказаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй волі дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И за Духом Твоим. Перадайце ближняму знак спакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ночкою тихой голос к нам летит. Гляньте, як зорка у небе зихотить, что за ясность, за промене белым анёлы оденни радостно пяют, что за ясность, за промене белым анёлы оденни радостно пяют. Божую вестку обвещаем вам, у Бетлей спешайте, Бог родился там, в ясельках лежить на сене, у пеленках без одежды.
дружно побегли пастушки в Бетлей, збавцу убачить, як мага худчей, як анёлы рассказали, знайшли Бога, привітали, отдали поклон. Як анёлы рассказали, знайшли Бога, привітали, отдали поклон. Тебе чакали мы так долгий час, калі ты прыйдзеш, уратуеш нас, народишься, оголосишь, праз анёлаў нас запросишь, привітаць тебе. Народишься, оголосишь, праз анёлаў нас запросишь, привітаць тебе. У Бетлеєм спішаймо до стайні, бо там цуд. У ясельках Син Божий, Ён збавить грешний люд. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Укленчим на колени, дитятка, это Бог, свайго вітаєм Пана, удячно плотім дух. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Зайцом Ён роўны ў бостве, нябёсаў валадар, нам шчыра спагадаўшы, прыняў жыцця цяжар. Анёлы, заспявайце, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Молимся. Пане наш Божа, покорно Цябе просім, праз гэты сакрамент ачысці нас ад грэшных схільнасцяў і дапамажы дасягнуць жаданага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амен. Паслухаем аб'явы.
На гэтым тыдні у аўторак 6 студзеня прыпадае ўрачыстасць аб'яўлення пана альбо тры каралі. Гэта абавязковая ўрачыстасць, таму мы маем абавязак удзельнічаць у святой імшы і ўстрымацца ад неабавязковай працы. Святыя імшы ў нашым касцёле ў гэты дзень будуць о гадзіне 8, 10 і 18 вечарам. Падчас кожнай святой імшы будзе асвячэнне крэйды, кадзідла і вады. Крэйду, кадзідла і ваду прыносім з сабою. Ахвяры, якія будзем збіраць у гэты дзень, будуць прызначаныя на патрэбы міждэцызіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Мае дарагія, таксама гэтым днём заканчваецца юбілейны год надзеі, які мы перажывалі. Касцёл заахвочвае нас таксама ў гэты дзень памаліцца і падзякаваць Пану Богу за ласкі юбілейнага года. У наступную нядзелю 11 студзеня прыпадае свята Хросту Пана. У гэты дзень мы традыцыйна дзякуем Пану Богу за наш хрост, за тое, што некалі праз сакрамент вады і Духа Святога мы сталі дзецьмі Божымі. Таксама гэта апошні дзень перыяду Божага нараджэння. Бачыце, як хутка гэта ўсё мінае, але нашыя любімыя ялінкі застануцца з намі да 2 лютага, да грамніцаў, і традыцыйна да грамніцаў спяваем калядныя песні. У чацверг святая гадзіна ад 23 да паўначы. Прыпамінаем таксама, што святая імша складковая за жывых цэлебруецца ў серады вечарам. У 17 хвілін да імшы распачынаецца набажэнства да Маці Божай Чанстахоўскай. Складковая святая імша за памерлых цэлебруецца ў суботы раніцай о гадзіне 9. Інтэнцыя жывога ружанца на гэты месяц аб малітве Божым словам. Менавіта інтэнцыя, каб мы, як мага часцей, маліліся словамі Святога Пісання. Наступную нядзелю святая імша о гадзіне 14 у капліцы у Палянах. Мае дарагія, у другі і чацвёрты чацверг месяца у нашай парафіі пасля вячэрняй святой імшы у катэхетычным класе будуць адбывацца біблійныя сустрэчы для дарослых. Хто хацеў бы бліжэй пазнаёміцца, запазнацца з Бібліяй, Словам Божым, можа навучыцца, як правільна чытаць, як маліцца Божым Словам, сардэчна запрашаем на гэтыя сустрэчы. Паўтару яшчэ раз, другі і чацвёрты чацверг месяц. У гэтым месяцу это будзе наступны чацверг 8 студзеня. Сардэчна запрашаем. Словы падзякі за ахвяраванне, які складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі, няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні адышлі да Пана нашыя парафіяне. Тэрэса Станкевіч, 80 год, Мікалай Іовенка, 83 гады, Александр Андрыеўскі, 54 гады, Геннадзій Мысліцкі, 92 гады, Галіна Зык, 73 гады, Яніна Бароўская, 96 гадоў, Іван Гела, 66 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. даверым нова распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Чанстахоўскай. Тваёй абароне адаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння, плённага тыдня працы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан за вами, І з Духом Твоим. няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин.
Ідзіце ў спакоі Христа. Дякуєм Пану Богу. Зорка Бетлеємська над землею зяє, радостную вестку людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Промень Божьей ласки на землю пролился, каб тебе дать счастье, Збавца народился. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Ангел Панский звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Иногда им, Пане, а святло вечное